Літва забараніла ўезд на сваю тэрыторыю 577 грамадзянам Беларусі. Звесткі, што прыводзіць МУЗ гэтай краіны, датычаць толькі гэтага года. Акрамя гэтага, за год скарацілася і колькасць беларусаў, якія жывуць у гэтай краіне амаль на 3000 асобаў. Вітаю ў аб'ектыве. Віталь Бабін з вамі, і сёння ў нас наступныя тэмы. Лукашенко чарговы раз учыніў разнос навукоўцам. Дыктатар разлічваў ад Акадэміі навук распрацоўкі дронаў і больш значнага ўнёску ў эканоміку. Вось такога і чакае Лукашенко ад НАН, значыцца падтрымка яго на палітычны імідж праз космас, ці даваць зброю для вайны. Плюс адсотак банкі павысілі стаўкі па крэдытах на будаўніцтва жытла. Тое, што робяць зараз банкі, яны б зрабілі бы і больш, калі б яны былі прыватнымі. У Беларусі каля паўмільёна асобаў з інваліднасцю, з якімі праблемамі яны сёння сутыкаюцца найчасцей. Гэта працаўладкаванне, гэта атрыманне добрай адукацыі, гэта атрыманне добрых паслуг сацыяльнай абароны. Не мае значных навуковых дасягненняў і не прыносіць дзяржаве грошы. Гэтак пра Акадэмію навук Беларусі выказаўся Александр Лукашенко. Пры гэтым ён сам гатовы даваць фінансы на развіццё навукі толькі пры атрыманні станоўчага выніку. Якія менавіта навуковыя дасягненні патрэбныя менскаму дыктатару, распавядзе Аліна Скрабунова. Как будем жить с наукой или без? Ответ однозначен. Беларуская акадэмічная навука не адпавядае патрабаванням эканомікі краіны, заявіў Лукашенко на адмысловай нарадзе. К сожалению, Академия наук не стала драйвером опережающего научно-технического развития страны на нынешнем этапе. У нас критически мало прорывных научных достижений. От деятельности Академии мы не видим той отдачи, на которую рассчитывали. А разлічваў Лукашенко з ягоных жа словаў на стварэнне ўласных беспілотнікаў, развіццё сферы космосу, лічбавых, біялагічных ды іншых тэхналогіяў. Вось такога і чакае Лукашенко ад НАН, значыцца падтрымка яго на палітычны імідж праз космас, ці даваць зброю для вайны. Жудасныя прыярытэты, але так іх Лукашенко і ставіць. На жаданне Лукашэнкі Акадэмія навук распрацавала цэлы шэраг роботаў для патрэбаў сельскай гаспадаркі. У тым ліку і роботызаваны даільны апарат. На ягоны загад у космас адправілі былую сцюардэсу Марыю Васілеўскую, якая вырабляла там йогурт. Акадэмія навук спрабуе зрэалізаваць і самы галоўны загад Лукашэнкі – беларускі электрамабіль. Тое, што выходзіць з акадэміі, не патрэбна абсалютна нікому, акрамя самых вытворцаў. То бок абсалютная адарванасць ад свету, ад рэчаіснасці. І чытаючы навіны беларускай навукі, як быццам глядзіш нейкі трагікамічны фільм першай паловы 20-го стагоддзя. Галоўнае ж патрабаванне Лукашэнкі, каб дасягненні Акадэміі навук дапамагалі развязаць эканамічныя праблемы краіны. Усё яшчэ не выкананае. Лукашэнкі ўвесь час адны і тыя ж патрабаванні ад беларускіх навукоўцаў, каб яны прыносілі грошы. Лукашенко тут, пэўна, не ўяўляе, чым адрозніваецца увогуле навука ад, не ведаю, гандлю на рынку. Это не працуе так, што ты ўклаў 100 рублёў, і заўтра яны адбіліся, ты атрымаў гарантавана 200, ясная, панятная схема. Ці як у камп'ютарнай гульні, заплаціў 200 золата, атрымаў некую тэхналогію. Так это не працуе ў навуцы. У апраўданні Акадэміі навук выступіў сябра працоўнай групы Александр Касінец. Ён звярнуў увагу на кадравую палітыку і на матывацыю навукоўцаў. Считал и считаю, что заработная плата профессорско-преподавательского состава должна быть, особенно профессора, доктора наук, не ниже заработной платы шахтера, чтобы у них была мотивация, стремление, соцпакет, и они должны думать только про науку. Другим вінаватым у адсутнасці дасягненняў айчыннай навукі Лукашенко назваў свой урад. Маўляў, міністэрствы не маюць запытаў на навуковае распрацоўванне. Я не бачу сярод людзей атачэння, якое вось там сидзела за столом падчас этой прэс-канферэнцыі, я не бачу на тварах людзей зацікаўленасці у чым-небудзь, акрамя таго, каб захаваць сваё месца. І гэта асноўнейшая праблема беларускай навукі. Якой нават праблема
утилітарная для беларускай навукі, якой нават у Расіі няма, бо там шмат людзей зацікаўленых. На думку Сергея Бесараба, аднавіць акадэмічную навуку ў Беларусі дапамогуць 3 тэзісы. Навука – гэта доўга, гэта дорага і гэта з дзяцінства. Аліна Скрабунова, Белсат. Ізноў дзяцей з часова акупаваных тэрыторыяў Украіны прывезлі ў Беларусь. У групе 38 хлопчыкаў і дзяўчатак з так званай ДНР. Адным з арганізатараў іхнага візіту ў нашу краіну нібыта для аздараўлення сталася праўладнае грамадскае аб'яднанне «Беларусь». Сегодня мы продолжаем акцию «Спина к спине» и встретили детей, которые приехали к нам из Донецкой Народной Республики. Мы встретили их и будем размещать в санатории «Жемчужина» Лепельского района Витебской области. Эту акцию мы проводим с Витебским областным отделением Белой Руси. Дети будут находиться на территории Беларуси до 18 декабря. В это время они будут лечиться в санатории, пройдут курс реабилитации. Для них будет организована культурная программа, развлекательная программа. Приближается Новый год, и мы поздравим их с наступающими праздниками. Агулам пра маштабы вывазу украінскіх дзяцей з акупаваных тэрыторыяў у Беларусь сёлета ў верасні паведаміла Народнае антыкрызіснае ўпраўленне паводле кіраўніка ўстановы і намесніка кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Паўла Латушкі. Гаворка пра больш за 3500 хлопчыкаў і дзяўчатак. Летась каманда НАУ двойчы перадавала ў міжнародны крымінальны суд дакументы пра датычнасць рэжыму Лукашэнкі да прымусовага вывазу украінскіх дзяцей у Беларусь. Да навінаў эканомікі адсоткавыя стаўкі па крэдытах на жытло выраслі адразу ў некалькіх банках. Што стаіць за гэтым крокам, як гэта паўплывае на пакупніцкую здольнасць беларусаў і якіх зменаў чакаць на рынку жытла. Ад гэтага новаўвядзення апавядзе Ірына Дарафейчук. У Беларусі сёння падаражэлі крэдыты на жытло. Пра павышэнне ставак абвесцілі Белінвестбанк і Беларусбанк. Гэта ўсё частка таго, што эканоміка пакрыўджана санкцыямі, і гэта ўплывае. Тое, што робяць зараз банкі, яны б зрабілі бы і больш, калі б яны былі прыватнымі. Але яны не прыватныя, і ім дазволілі пабольшыць на 1% толькі. Гэтак Беларусбанк, які выдае больш за 85% усіх пазык на жытло, павысіў стаўкі акурат на адсотак. Цяпер крэдыт «Іпатэка Экспрэс» будуць выдаваць пад 17% замест ранейшых 16%. Па крэдыце «Іпатэка з намі» адсотак складае ад 16% для дзяржаўных да амаль 16,5% для камерцыйных забудоўнікаў. Белінвестбанк падняў стаўкі больш як на 1,5% пункты з 16% да амаль 18%. 17-18%, конечно, это много, да, в здоровых экономиках таких цифр, как правило, нету, но если мы говорим про закладывание инфляции в ипотеку, такой процент инфляции, который мы включим в этот процент, он, конечно, эти проценты номинально немножко понизит. Ёсць і катэгорыя, для якіх стаўка крэдыту ў Беларусбанку не змянілася і складае па-ранейшаму 12,5%. Гэта грамадзяне, якія маюць патрэбу ў паляпшэнні жыллёвых умоваў. У жніўні для іх увялі абмежаванне. Жыхары рэгіёнаў страцілі магчымасць атрымаць льготны крэдыт на жытло ў сталіцы. Аднак, нягледзячы ні на іх адток, ні на падвышэнне адсоткаў для іншых катэгорыяў, кошты нерухомасці не зменшацца, мяркуе Глеб Рачкоўскі. У нас довольно часто недвижимость покупается людьми с заграничными паспортами, да, люди с российским гражданством прежде всего. И, скорее всего, такие проценты никак не повлияют на этих людей, потому что они немножко с другой сектора экономики, с другого государства, и их эти проценты, как правило, не трогают. Беларусам же ничего не застаецца, як пагадзіцца з падвышэннем адсоткаў. У нас просто эканоміка так працуе, што ў нас усё даражэй, чым людзі атрымуюць грошы. І калі не браць крэдытаў, то няма мажлівасці іншай купіць жытло. Таму людзі будуць браць. І дзяржава ведаюць, што людзям больш недзе браць. Паводле Нацыянальнага банку, у кастрычніку фізічныя асобы набралі крэдытаў агулам на 1,5 мільярда беларускіх рублёў. Это месячны максімум сёлета. Чвэрць гэтай сумы крэдыты на жытло, рэшта спажывецкія. Агульная ж запазычанасць беларусаў перад банкамі дасягнула амаль 25 мільярдаў рублёў. Ірына Дарафейчук, Белсат. Ужо трэці раз
Першы энергаблок беларускай атамнай электрастанцыі зноў вывелі ў планава-папераджальны рамонт. Адмыслоўцы правядуць тэхнічнае абслугоўванне, дыягностыку і наладку абсталявання ды тэхналагічных сістэмаў, паведамілі ў прэс-службе АЭС. Важною часткаю працаў станецца замена адпрацаванага ядравага паліва на свежае, а менавіта і ў актыўную зону рэактара загрузяць каля 25% цепловылучальных зборак. Адказвае за планава-папераджальны рамонт персанал АЭС, а таксама падрадныя арганізацыі з Беларусі і Расіі. Першы энергаблок БелАЭС увялі ў прамысловую эксплуатацыю ў чэрвені 2021 года. З таго часу ён сумарна выпрацаваў 27,5 мільярдаў кілаватаў за гадзіну электраэнергіі, заявілі ў прэс-службе станцыі. Яшчэ больш інфармацыі, відэа, фотаматэрыялаў можна знайсці, перайшоўшы па QR-кодзе на вашых экранах і маніторах на наш тэлеграм-канал. Падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Галоўная ўмова – гэта павінна быць бяспечна для вас. Таксама чытайце нашу інтэрнэт-старонку belsat.ru. Пры той жа ўмове бяспека перадусім. Дзякую, што вы з намі. Сёння адзначаюць Міжнародны дзень асобаў з інваліднасцю. Ён прысвечаны тым, хто мае асаблівыя патрэбы і чые фізічныя магчымасці абмежаваныя. У Беларусі асобаў з інваліднасцю налічваюць больш за 500 000. З якімі праблемамі яны сутыкаюцца, як дзяржава дапамагае іх развязваць, ведае Андрэй Сульжыц. Проблемы з перасоўваннем па горадзе, рэабілітацыяй, адукацыяй, працаўладкаваннем. З такімі складанасцямі штодня сутыкаецца асобы з інваліднасцю. Вазочнік Александр Аўдзевіч пастанавіў дапамагчы сабе ды іншым сам. Стварыў кавярню «Інклюзіўны барыста», дзе працуюць асобы з абмежаванымі магчымасцямі. А давайте мы трушно трудоустроим ребят, которые будут по-настоящему работать, получать зарплату, по-настоящему получать не от фонда, и будут востребованы профессионалами. Ну и, собственно, эта штука везде заходит, везде нравится, и все упирается просто в создание необходимых условий, учитывая время, об хороший маркетинг, и чтобы все это, естественно, хорошо, лаконично выглядело. За пару гадоў пры дапамозе Александра некалькі дзесяткаў чалавек з інваліднасцю атрымалі навыкі барысты. Запрацавалі некалькі пунктаў з продажам кавы. Это прям был ноу-хау, потому что вся пенсионная система построена таким образом, чтобы такой человек либо не работал, получал минимально денег, либо работал на такой смешной работе, что непонятно, зачем она вообще существует. Да? То есть если посчитать KPI любого предприятия, где работает по-настоящему человек с инвалидностью, и не числится ради каких-то дотаций, работает, и конкретно KPI его производительность, то получается все в каких-то минусах. Тым часам на сёння ў Беларусі каля 560 000 асобаў з інваліднасцю, або 6% ад колькасці насельніцтва. Инвалидов по зрению у нас сегодня где-то порядка 25, более 25 тысяч, да. А инвалидов по слуху у нас более 10 тысяч. И, конечно, наверное, такой самой большой группой являются инвалиды по общему заболеванию. Улады справаздачацца. Для развязання праблемы створаная дзяржаўная праграма «Даступнае асяроддзе». Гэта нібы 28 000 аб'ектаў сацыяльнай інфраструктуры, ад шпіталяў да установаў адукацыі. Іншае пытанне, ці можна да іх бесперашкодна дабрацца. Да таго ж, асобы з інваліднасцю сутыкаецца з комплексам іншых праблемаў. Гэта працаўладкаванне, гэта атрыманне добрай адукацыі, гэта атрыманне добрых паслуг сацыяльнай абароны, гэта атрыманне пасобій, пенсій і так далей, і іх памер. Што можа быць галоўным. У Беларусі не менш за 11 палітычных вязняў з інваліднасцю сустракаюць гэты дзень у месцах несвабоды, паведамляюць праваабаронцы. Прынамсі двое палітзняволеных, Ігор Леднік і Мікалай Клімовіч, памерлі, адбываючы пакаранне. Дбаць аб правах асобаў з абмежаванымі магчымасцямі ў Беларусі закліканы адмысловы закон аб правах інвалідаў ды іхнай сацыяльнай інтэграцыі. Аднак часта такія людзі не абароненыя. Адзінае, хто мог быць абаронцай правоў, гэта незалежныя структуры. Гэта незалежныя праваабаронцы, гэта незалежныя арганізацыі праваабаронцаў, гэта незалежныя прафсаюзы, якія былі. Больш ніхто, насамрэч. Нават вы сёння бачыце сістэма адвакатуры беларуская, да? Ну, як па мне, яна знікла як незалежная сістэма.
Пасля падзеяў 2020-го вымушана выехаў з краіны і Александр Аўдзевіч. Ён працягнуў свой бізнес у Польшчы і дапамагае знайсці працу беларусам з фізічнымі асаблівасцямі. Ваш кофе, сеньор. Флэт вайтик. Дякую. На обычном. Андрей Сульжиц, Белсат. Пераносімся ў гарачую ва ўсіх сэнсах Грузію. Евген Муравіцкі, беларус, якога затрымлівалі на пратэстах у Тбілісі, падаўся на міжнародную абарону ў гэтай краіне. Пра гэта паведаміў праваабаронца Роман Кісляк у каментары Радыё Свабода. Ён таксама адзначыў, што дакументы дэпартамент міграцыі прыняў толькі з другой спробы. Напярэдадні, як стала вядома, паводле месца жыхарства Евгена Муравіцкага ў Тбілісі прыходзілі сілавікі і апытвалі суседзяў. Беларуса затрымалі 30 лістапада у сталіцы Грузіі. 25-гадовы Евген апынуўся сярод тых, каго паліцыянты намагаліся выціснуць з праспекту Руставелі. Напярэдадні маладзёна вызвалілі з СІЗА, склаўшы пратакол за нібыта абразу спецназаўца. Пры гэтым беларусу далі зразумець, што хутка яму давядзецца пакінуць Грузію. Па-іншаму склаўся лёс грамадзяніна Расіі, якога таксама затрымалі на праеўрапейскіх пратэстах у Тбілісі. Мужчыну выдварылі ў Арменію, паведаміла выданне «The Insider». Сёння ў Грузіі 6-й дзень пратэстаў. Людзі працягваюць выступаць супраць пастановы кіраванай партыі «Грузінская мара» замарозіць перамовы з Брусэлем аб уступленні краіны ў еўрапейскі звяз. За падзеямі у грузінскай сталіцы сочыць мой калега, корэспандэнт праграмы «Вот так» Марк Падбярэзін. Вітаю, Марку, перадаю табе слова. Виталий, добрый вечер. Ну, на самом деле, пока на проспекте Руставели достаточно спокойная ситуация. Как обычно, стоят кордоны полиции со стороны площади Свободы, со стороны парламента, и люди пока еще только собираются. Но стоит отметить, что полиция и спецназ вчера начали разгон этой мирной демонстрации раньше, чем в предыдущие дни, примерно в 10 часов вечера. Сейчас по местному времени как раз мы подходим к этому сроку. Но и стоит отметить, что против протестующих опять используют водометы, перцовый газ. Сообщается о многочисленных задержаниях. Есть пострадавшие. Несколько человек получили гематомы, переломы носа и челюсти. Раненых госпитализировали с сотрясением мозга и множественными ушибами. Люди разошлись только к утру, чтобы сегодня вечером собраться вновь. И по-прежнему протесты происходят в разных районах города. Уполномоченный по правам человека Грузии сегодня призвал МВД не препятствовать протестам. Он подчеркнул, что силовые методы следует применять только в индивидуальном порядке к лицам, которые совершают насильственные действия. Но несколькими днями ранее с таким же призывом выступила президент Грузии Саломе Зурбишвили, но, как мы видим, силовики, к сожалению, кажется, этих слов не слышат. И вот можно увидеть вот там у парламента, кстати, обычно он подсвечен всеми огнями, но вот сейчас там полная темнота, и силовики и спецназ там окружили эти колонны. И, в общем, оттуда поливают протестующих слезоточивым газом. Надо сказать, что жители грузинской столицы, которые не участвуют в протестах, они стараются поддерживать протестующих, когда вечером полиция начинает силовой разгон. Они укрывают людей у себя во дворах, в своих магазинах и стараются хоть как-то помочь протестующим. Но мы остаемся здесь и прямо сейчас следим за очередным днем политического кризиса здесь, в Тбилиси, куда собираются и приходят люди. И похоже, что нету полного ощущения, что этот протест может быть прекращен, даже несмотря на те силовые методы, которые использует грузинская полиция, ОМОН и спецназ. И Виталий. Дзякуй вялікі за гэтыя падрабязнасці. Марк Падбярэзін, спецыяльны корэспандэнт праграмы «Вот так» наўпрост са сталіцы Грузіі Тбілісі, быў з намі на відэасувязі. Ідзем далей. Скасаваць дамову і спыніць далейшыя продажы прадукцыі ў польскім Шчэціне. З кірмашу прагналі прадстаўніц свята Елісаветінскага манастыра, якія адкрыта выказвалі падтрыманне расійскаму ўварванню ва ўкраіну. Арганізатары заявілі, што такая пазіцыя несумяшчальная з прынцыпамі імпрэзы і еўрапейскімі каштоўнасцямі.
Увагу ж на гандлёвы пункт звярнулі беларускія актывісты, але чаму прадстаўніцы Менскага манастыра, дзе пануе ідэалогія рускага міра, перыядычна выязджаюць у еўрапейскі звяз? Наш аналіз паказвае тое, што ў прынцыпе ім гэта не вельмі выгадна з фінансавай пункту гледжання, так? Таму што колькі яны там заробяць на гэтых матрёшках, не ведаюць, і яны больш патрацяць у гэтых паездках. І, дарэчы, гэта не манашкі, часцей за ўсё гэта жанчыны свецкія, ніякага дачынення да манаства як бы і не маюць, яны проста працуюць у манастыры у аддзеле знешніх царкоўных сувязяў і адпаведна выязджаюць у такія паездкі, якія носяць хутчэй, можна сказаць, так місіянерскі характар нейкі. Парламент Паўднёвай Карэі на экстранным начным паседжанні прагаласаваў супраць увядзення ваеннага стану, якое сёння абвесціў прэзідэнт гэтай краіны Юн Сок Ёль. Апошні, якому парламент аб'явіў імпічмент, патлумачыў гэта неабходнасцю, цытата, «зліквідаваць лаяльныя КНДР сілы і абараніць свабодны канстытуцыйны парадак». Юн Сок Ёль абвінаваціў дэмакратычную партыю, якая ў апазіцыі ў тым, што яны паспрабавалі спаралізаваць працу ўраду і хочуць увесці краіну ў крызіс. Парламент прэзідэнт назваў групаю злачынцаў, пасля чаго ўваход у будынак заканадаўчага органу заблакавалі вайскоўцы. Падзеі адбываюцца на фоне палітычнага крызісу у апазіцыі, уключаючы дэмакратычную партыю, большасць у парламенце. Яна прыстрашыла імпічментам міністру абароны ў выпадку, калі ён адправіць войскі на падтрыманне ў краіне. Яны таксама запатрабавалі імпічменту часткі найвышэйшых прокурораў краіны і пастанавіла адхіліць прапанову ўраду наконт бюджэту. В парламенте большинство оппозиции, большинство простое, неконституционное. Оно не может преодолевать президентское вето, но она может, соответственно, голосовать за законы, которые ей нравятся. Простым большинством, плюс она может некоторых чиновников снимать должности близких к Юну. Второй, фактор. Юн низкий рейтинг, 19-20%. Он чувствует себя не очень уверенно. Третий. У оппозиции сейчас лидер Ли Чжимён, реально человек очень левых взглядов, типа Сальвадора Альенде, наверное, если искать, помните, президент чилийский, которого Пиночет сверг. И человек действительно симпатизирует Северной Корее. Я не сомневаюсь, что Пхеньяне за этим смотрят. И Ким Чен Ын дальше уже доложен, и, скорее всего, он тоже наблюдает за новостями в режимах реального времени. Я рискну даже предположить, что он тоже этому происходящему удивлен. События исторического масштаба такого не было с момента появления в Южной Корее демократии в 1987 году. Да іншых навінаў, навукоўцы стварылі вакцыну, што амаль цалкам абараняе ад ВІЧ. Новы прэпарат паказаў неймаверную эфектыўнасць 99%. У эксперыменце бралі ўдзел больш за 2000 чалавек з 8 краінаў. Вакцына блакуе вірус на пачатковым этапе, не даючы яму распаўсюджвацца ў арганізме. Калі ўсё пойдзе згодна з планам, прэпарат можа з'явіцца ў продажы ўжо ў наступным годзе. Пра іншыя падзеі ў свеце распавядзе Руслан Ігнатович. Украіна афіцыйна адмовілася ад гарантыяў бяспекі, што маглі б замяніць яе сяброўства ў НАТО. На сустрэчы міністраў замежных справаў Альянсу ў Брусэлі кіраўнік украінскага МЗС Андрэй Сыбіга агучыў заяву з такім патрабаваннем. У дакуменце падкрэсліваецца, што досвед Будапешцкага мемарандуму, які не абараніў Украіну ад расійскай агрэсіі, даказвае, толькі паўнапраўнае сяброўства ў НАТО гарантуе бяспеку краіны. Кіеў настойвае, што запрасіць Украіну ў альянс маюць ужо ў снежні. Францыя і Вялікая Брытанія разглядаюць магчымасць размясціць сваіх вайскоўцаў ва ўкраіне для кантролю рэжыму спынення агню, калі магчымыя мірныя перамовы з Расіяй завершацца паспяхова. Пра гэта паведамляе радыё «Свабода» са спасылкаю на крыніцу ў НАТО. Пакуль абмеркаванні вядуцца на ўзроўні асобных сталіцаў, а не альянсу, і звязаныя з рыхтаваннем да магчымага ўдзелу Еўропы ў перамовах пры пасярэдніцтве Дональда Трампа. Абраны прэзідэнт ЗША Дональд Трамп заявіў, што гарантуе пекла хамасаўцам, якія ўтрымліваюць закладнікаў на Блізкім Усходзе, калі тых не вызваляць да ягонай інаўгурацыі 20 студзеня 2025 года. У Truth Social ён заклікаў неадкладна вызваліць закладнікаў, захопленых Хамасам падчас падзеяў 7 кастрычніка 2023 года.
Паміж Швецыяй і Фінляндыяй зафіксавалі пашкоджанне інтэрнэт-кабелю. Здарэнне адбылося сёння ўначы. Трывае расследаванне. Паводле шведскай газеты «Афтанблядет» фінская паліцыя разглядае дыверсію. З свайго боку Фінляндыя апавясціла шведскія ўлады пра інцыдэнт. 18 лістапада быў таксама пашкоджаны тэлекамунікацыйны кабель, які праходзіць праз Балтыйскае мора паміж Фінляндыяй і Нямецчынай. Дысцыплінарны камітэт УЕФА пастанавіў аштрафаваць польскі футбольны клуб «Легія» на 17,5 тысяч еўраў. Прычыною сталіся баннеры, вывешаныя фанатамі каманды падчас хатняга матчу супраць менскага «Дынама» ў межах Лігі канферэнцыяў. Іх змест і крычалкі фанатаў выклікалі пытанні з боку УЕФА, бо аспярэчылі рэгламенту арганізацыі, што датычыць палітычных і абразлівых выказванняў. Руслан Ігнатовіч, Белсат. На гэтым ставім кропку ў аб'ектыве. Дзякуй за ўвагу. Наперадзе актуальнае пытанне стратэгічнага дыялогу паміж ЗША і дэмакратычнымі сіламі Беларусі. Мой калега Сергей Пацасоны запрашае спадарства ў Белсат Зум. Ужо праз імгненне. Не пераключайцеся.